Вітаю вас на календары. Апошняя нядзеля лета 28 жніўня. У эфіры інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу бліжэйшай гадзіны гаворым пра самыя заўважныя падзеі адыходзячага тыдня. Наладзіць дыялог і не дапускаць фармальнага падыходу ў рабоце з прадпрымальніцкімі структурамі. Перад органамі ўлады на месцах пастаўлена задача актывізаваць работу малога і сярэдняга бізнесу. Праблемы і шляхі іх вырашэння абмяркоўвалі на гэтым тыдні на пасяджэнні абласнога выканаўчага камітэта. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Па вобласці налічваецца больш за 9 тысяч суб'ектаў малога і сярэдняга бізнесу. За апошнія 5 гадоў іх колькасць вырасла на 22%. Павялічылася і колькасць тых, хто заняўся вытворчай дзейнасцю альбо развіццём паслуг. Пэўную ролю сыгралі і дзяржаўныя прэферэнцыі, якія атрымалі прадпрымальнікі ў сельскай мясцовасці. Аднак не ва ўсіх рэгіёнах прыватная ініцыятыва знаходзіць належную падтрымку з боку органаў мясцовых уладаў. Горисполкомам необходимо создавать максимально привлекательные условия для переориентирования малого бизнеса, привлечения его в производственную сферу и прежде всего промышленное производство. В этой отрасли с 2011 года на 3,2% вырос удельный вес малых и средних организаций в объеме промышленного производства области. Экспорт малых прадпрыемстваў займае трэць ад агульнага аб'ёма вобласці. Аднак у прасоўванні сваіх тавараў і паслуг на новыя рынкі прыватнікі натыкаюцца на шэраг праблем. Ведь рынки сегодня очень конкурентны. И кроме качества продукции нужно предлагать и очень удобные финансовые механизмы по реализации. Тогда мы сможем увеличить объемы экспорта. И это задача, наверное, внутригосударственная. Прыватныя прадпрыемствы знаходзяцца ў неаднолькавых умовах з дзяржаўнымі. Выдзяленне дадатковых вытворчых плошчаў у арэнду нярэдка абарочваецца прадстаўнікам бізнесу цяганінай і хаджэннем па кабінетах чыноўнікаў. Стаўкі арэнднай платы, падатку на нерухомасць і зямлю, іх памер не спрыяе развіццю прадпрымальніцтва. І, як паказвае практыка, маёмасныя адносіны з'яўляюцца найбольшай перашкодай для прыватнай ініцыятывы. Мне кажется, надо перейти ближе, начинать общаться с исполнительной властью, чтобы исполнительная власть действительно видела эти проблемы, связанные с законодательной, с административной системой и так далее и тому подобное. Я предлагаю все-таки возобновить эти советы по развитию предпринимательства в облсполкоме, в горосполкоме, перейти на нормальное общение, решать, я думаю, это будет полезно. Усе гэтыя праблемы можна вырашаць на месцах. Неабходна толькі ўзаемнае жаданне і зацікаўленасць. Самая главная задача сегодня власти для того, чтобы этот бизнес мог работать. И не за счет коэффициентной арендной платы мы должны с вами бюджет наполнять, а за счет налога на прибыль, подоходного налога с нормальной зарплатой и так далее и тому подобное. А это все за собой потянет и внедрение новых технологий, опять же возвращаешь и достойную зарплату, и наполнение бюджета. Кіраўнікам органаў улады на месцах неабходна кардынальна змяніць падыходы ў рабоце з прадстаўнікамі малога і сярэдняга бізнесу. Ніякага фармалізму, толькі так можна будзе забяспечыць эфектыўную работу прыватнага сектара. Інна Кірыенкава, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. У Віцебскім мікрараёне Білева-3 на гэтым тыдні прайшла ўрачыстая цырымонія закладкі падмурка першага сацыяльнага дома, які будуецца пры падтрымцы ўрада Кітайскай Народнай Рэспублікі. Заказчыкам праекта выступіла ўпраўленне капітальнага будаўніцтва аблвыканкама, а генпадрадчыкам кампанія кітайскай карпарацыі. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. 2 гады таму паміж урадамі Беларусі і Кітая было заключана пагадненне аб будаўніцтве сацыяльнага жылля на тэрыторыі нашай краіны. На гэтыя мэты прадстаўнікі Паднябеснай выдаткавалі $110 мільёнаў без выплатных інвестыцый. Зараз пачаўся першы этап рэалізацыі дасягнутых дамоўленасцяў. Данный проект разделен на 2 этапа. Вот мы приступаем сегодня к реализации первого этапа. Это строительство в Витебской области будет 2 жилых домов. Ориентировочная их стоимость составляет $7 миллионов. И следующий этап, второй этап, это будет строительство 4 жилых домов на территории Витебской области. Это в Витебске, в Новополоцке и в Лепеле. Прадзінскі край стаў першым на тэрыторыі Беларусі, дзе кітайскія падрадчыкі прыступілі да работы. Зараз у вобласці без малога 3000 чалавек стаяць у чарзе на атрыманне сацыяльнага жылля. У мікрараёне Білева-3 хутка з'явіцца 10-павярховы трохпад'ездны дом, разлічаны на 120 кватэр. Ва ўрачыстай цырымоніі закладкі першага
камня ў падмурак прыняў удзел надзвычайны паўнамоцны пасол КНР у Рэспубліцы Беларусь Цуй Цимин. Сейчас мы твердо идем по курсу, который определили председатель Китайской Народной Республики Си Цзиньпин и президент Белорусской Республики Александр Лукашенко. Именно это углубление отражение всестороннего стратегического партнерства. Наше отражение называется именно на такие важные принципы. Это взаимное уважение, взаимное равенство и взаимная выгоды. Нягледзячы на тое, што генпадрадчыкам па ўзвядзенні сацыяльнага жылля ў Віцебскую Оршы выступаюць прадстаўнікі кітайскай кампаніі, гэта не пазбавіць работы айчынных будаўнікоў. Замежныя спецыялісты акажуць дапамогу на інжынерным узроўні. Усё астатняе – клопат мясцовых специалистов. На субподряде будут работать наши белорусские строители. Здесь, в Витебске, в частности, это Витебские домостроительный комбинат, с панелей которого этот дом будет и возводиться. И в Орше это будет работать СТРЭС-18, применяя свою туннельную опалубку. Дом у Витебску будет здадзены ў лютым 2017-го. У Оршы новаселле справіць у маі наступнага года. А ўсяго на тэрыторыі Беларусі пасля рэалізацыі першага этапа будаўніцтва сацыяльнага жылля з'явіцца 16 жылых дамоў. Кватэры атрымаюць 1400 сем'яў. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка. Навіны Витебск. Камунальнае унітарнае прадпрыемства «Лёзнінская хлебная база» упершыню за апошнія некалькі гадоў пачало адгрузку зерня на Расію. Заказчыкам беларускага збожжа стаў пскоўскі свінакомплекс. Пакуль адпраўлена каля 8000 тонн, але гэта толькі пачатак, лічаць спецыялісты. За працэсам падрыхтоўкі прасачыў Віктор Праліч. Гэта невялікая лабараторыя, аснашчаная сучасным абсталяваннем своеасаблівая мытня Лёзнінскай хлебнай базы. Перш чым даць дабро на далейшае перамяшчэнне збожжа па тэрыторыі, аўтаматызаваная сістэма робіць байны аналіз прывезенага збожжа. Вот сейчас пришла машина, и мы проверяем его. Влажность 20. Многовато, конечно, но это самое должно зерно поступать до 19,5. Вызначыўшы якасці гатунак збожжа, чарговы рэйс накіроўваецца на шалі. Дарэчы, сёлета Лёзнінская база іх мадэрнізавала. Прадпрыемству ўдаецца ўзважваць аўтамабілі, брута якіх каля 80 тонн. Гэта дазваляе прымаць рэйсы на даволі ўмяшчальных машинах, што раней было праблематычна. В этом году неожиданно пришлось перестраивать наши автомобильные весы. Если раньше были 60 тонны, считали, что уже нам достаточно, то в прошлом году начали приходить машины, где брутто под 70 тонн, а в этом году даже было и 76 тонн. Так что переделали перед заготовкой и перевели на 80-тонные весы. Алексей Тарасов працуе на хлебабазе не першы год. Кажа, што з пастаўкай збожжа праблем няма. Адзінае, што сёлета падвозка не ажыццяўляецца чыгуначным транспартам. Аднак і без гэтага элеватор не стаіць. Принимаем зерно круглосуточно, сушим круглосуточно на 2 сушилках. На данный момент работают все 2 сушилки. Задействуем еще маленькую передвижную сушилку, которая у нас на площадке. Принимать мы можем больше, чем на данный момент. Пока что у нас так вот где-то 500, 800, 900, 1200. Сёння збожжа на Лёзнінскі элеватор сцякаецца не толькі з прадпрыемстваў Віцебшчыны, прывозяць зерне сюды з Магілёўскай, нават з Гродзенскай абласцей. Устойлівае надвор'е, жартуюць тут, падкіне працы. Але яе на базе і чакаюць. Дарэчы, сёння каравай прыдзвіння важыць 694 тысячы тонны. Аграрыям засталося ўбраць каля чвэрці засеяных плошчаў. Віктор Праліч, Леонід Табола, Навіны Лёзна. Незвычайнае камунальнае прадпрыемства з'явілася ў Віцебскім раёне. Яго работнікі дапамагаюць вяскоўцам у іх штодзённых хатніх клопатах. Могуць паправіць агароджу, скасіць траву, адрамантаваць печку або сабраць ураджай. Падобныя сервісныя прадпрыемствы працуюць у Сенінскім і Лепельскім раёнах. Цэны на паслугі прымальныя, таму яны запатрабаваныя. Адзін дзень з супрацоўнікамі новага прадпрыемства правяла наша здымачная група. Дом у вёсцы Яроміна Надзея Фёдоровна набыла 3 гады таму. Моцнай гаспадарскай рукі не хапае. Сын інвалід і маці-пенсіянерка не могуць самастойна спраўляцца з мужчынскай работай. Таму і звярнуліся за дапамогай у новае прадпрыемства «Вароны сервіс». Пакасіць траву, паправіць агароджу і адрамантаваць печ. Абяцалі паціху ўсё давесці да розуму. Печку насчитали, что как бы дороговато, я сказала. Для меня это сильно с моей пенсии. Но
Сказали, что можно это и рассрочку, и скидку сделают, как пенсионерам, вот, и сын инвалид. У прейскуранце сервиснай кампаніі каля 35 відаў паслуг, і попыт на іх ёсць не толькі ў пенсіянераў. Асабліва запатрабаваная спецыяльная тэхніка – трактор, плуг, прэс-падборшчык. Раней іх прасілі ў мясцовага сельгаспрадпрыемства. Аднак на невялікіх участках магутная тэхніка працаваць не магла. Цяпер жа месцічы для ўласных гаспадарак уручную сена не збіраюць. Держу хозяйство большое, 3 коровы, 2 телочки. Надо обрабатывать участки, надо заготовить корма, а не к кому обратиться. Ближайшие колхозы только за городом. Никто сюда не поедет, техники не даст нам. А вароны сервис, конечно. И людям удобно, и хорошо. Пакуль у штаце прадпрыемства «Вароны сервис» усяго 4 чалавекі, але пра іх гавораць майстры на ўсе рукі, з любой работай справяцца. Як самы незвычайны заказ, успамінаюць, як вярталі ў дом тэлебачання. Устанавілі на даху сарваную ветрамантену. 99%, какие у нас есть работы, можно все их произвести нашим предприятиям. Приходилось делать уже и печки, приходилось делать и косить, и на тракторе работать, и, ну, в принципе, весь спектр, который в коммунальном хозяйстве есть. Тот же самый ремонт домов, можем даже и строить дома. Графік работнікаў новага прадпрыемства распісаны на пару тыдняў наперад. Акрамя аказання паслуг вяскоўцам, ёсць і заказы ад сельсавета. Добраўпарадкаванне тэрыторый, дарог і могілак, вываз смецця, знішчэння борщевика Сосновского. Чуть больше месяца работы реальной. Вароны сервис своими силами заработали порядка 50 миллионов рублей. То есть это уже сумма такая реальная, которая позволит какие-то запчасти купить. Параллельно мы прорабатываем вариант, значит, организации производственного процесса, таких как изготовление бетонных столбов, там, заборов, панелей бетонных. Не заняты пакуль рынок, новая кампанія імкнецца ахапіць максімальна. На тэрыторыі сельсавета 18 садаводчых таварыстваў. Вароны сервис і дачнікам прапануе свае паслугі. Дарэчы, з'явілася прадпрыемства менавіта дзякуючы ініцыятыве сельсавета. І цяпер новую сервисную кампанію месцічы, інакш як Цімурам і яго камандай, не называюць. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебскі раён. Адзінае патрабаванне да медыкаў, строгі кантроль за выкананнем рэкамендацый і як вынік нараджэння здаровага дзіцяці. Далучэнне жаночых кансультацый да абласнога клінічнага радзільнага дома прыносіць станоўчыя вынікі. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала ў жаночай кансультацыі нумар 1 горада Віцебска і ацаніла перавагі новага структурнага аб'яднання. Вернётесь к нам с Арабских Эмиратов, где вы живете, значит, мы вас подготовим к следующей беременности. И будем дальше работать. Виктория голенькая 2 месяца тому народила дитя и уже обмярковывая со своим урачом махчимости наступных родов. Признаецца, была махчимость скористаться послугами у Европе, однако дала перевагу айчинной медицине. Персонал хороший, обслуживание тоже. И все так красиво, уютно, чистенько. И все устраивает, все нравится. Пасля правядзення капітальнага рамонту жаночы амбулаторна-клінічны цэнтр стаў яшчэ больш прыцягальным для будучых мам. Камфортныя умовы, высокі ўзровень медыцынскай дапамогі і, галоўнае, кампетэнтнасць і ветлівасць урачоў-спецыялістаў. Усё гэта не можа не прывабліваць пацыентак з іншых раёнаў горада. Персонал очень доброжелательный, очень корректный. И, безусловно, для женщины это очень важно, чтобы с ней обязательно корректно и доброжелательно с ней общались в такие моменты. Вот. Ну и очень приятно то, что здесь сейчас сделали ремонт. Вот. Очень стало уютно, красиво. В июле месяце мы объединили практически женскую поликлинику, куда входят все женские консультации под эгидой областного роддома. Это дало существенную экономию ресурсов, потому что объединилась кадровая служба, ушли лишние специалисты в области бухгалтерии, экономики, юридической службы и всего остального. То есть практически единый центр, который оказывает помощь женщинам по различным этапам. Зараз стало не горш, чым у любой прыватнай клініцы, заўважае ўрач са стажам Халаф Аль-Хасан, і пры гэтым азначае высокія патрабаванні да падрыхтоўкі кадраў. У нас не проходит год или 2, сразу нас направляют на специализации, на курсы повышения квалификации. Мне очень комфортно тут работать. И когда мне пришлось поехать и где-то работать за границей, мне
не так комфортно было. Я как-то чувствовал, как-то тут поставлены задачи. Мы знаем, какие у нас задачи, какие цели, мы это выполняем. Аб'яднанне жаночых кансультацый і абласнога радзільнага дома ў одну структуру практика зусім не новая. Людмила Быкова трапила сюды пасля размеркавання і працуе уже не один десятак год. Якраз застала той час, калі гэта была адзіная структура, і зараз цалкам падтрымлівае падобнае аб'яднанне. Нужно, значит, госпитализация в стационар. Дальше они выписку, здесь же консультация, наблюдаем, что-то какие-то непонятные вопросы мы едино решаем. Усе жаночыя кансультацыі ў бліжэйшы час будуць прыведзены да адзіных патрабаванняў. Вызваленыя сродкі ад правядзення аптымізацыі структуры пойдуць на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы. А гэта дазволіць у сваю чаргу істотна палепшыць якасць медыцынскай дапамогі. Галоўнае – забяспечыць здароўе маці і дзіцяці. Інна Кірыенкова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Новы этап агітацыйнай кампаніі кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі тэледэбаты стартаваў 26 жніўня у эфіры тэлеканала «Беларусь-3» з 19 до 20 гадзін. Такі фармат палемікі кандыдатаў не новы. На мінулых парламенцкіх выбарах ён таксама выкарыстоўваўся. Праўда, тады прэтэндэнты на месца ў ніжняй палаце парламента не праявілі актыўнасці і ўдзельнічалі ў дыскусіях адзінкі. Сёлета з 65 зарэгістраваных у вобласці кандыдатаў на тэледэбаты прыйдуць 49. Дарэчы, з самага пачатку агітацыйнай кампаніі магчымасцю звярнуцца да сваіх выбаршчыкаў праз экраны тэлевізараў скарысталіся 55 прэтэндэнтаў на дэпутацкі мандат. Для кандыдатаў, я думаю, што тэледэбаты – гэта магчымасць навучыцца дыскутаваць у нармальнай цывілізаванай форме, каб кожны мог адстойваць сваю пазіцыю, даводзіць да свайго субяседніка, апанента сваю пазіцыю. А для выбаршчыкаў гэта, напэўна, таксама вельмі цікавая форма агітацыі, таму што ён бачыць жывую дыскусію, у якой можа ацаніць нейкія здольнасці свайго кандыдата і ўрэшце рэшт вызначыцца, хто будзе прадстаўляць дастойна яго інтарэсы ў наступныя 4 гады ў новым парламенце. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» тэледэбаты кандыдатаў у дэпутаты будуць трансліравацца па 2 верасня. Выбары ў Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі пройдуць 11 верасня. Больш падрабязная інфармацыя на афіцыйным сайце аблвыканкама і інтэрнэт-партале «Выбары-2016». Выборы членаў Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі 6-го склікання ад Віцебскага рэгіёну прызначаны на 13 верасня на пасяджэнне мясцовых саветаў базавага ўзроўню рэгіёну. На сумесным пасяджэнні прэзідыума аблсавета і аблвыканкама былі агучаны імёны 8 кандыдатаў. У верхнюю палату вылучаны дырэктар Талачынскага кансервавага заводу Анатоль Анюхоўскі, начальнік управлення аховы здароўя Віцебскага аблвыканкама Юрый Деркач, дырэктар прадпрыемства «Полацк-Транс» нафта «Дружба» Василь Дробатаў, генеральны дырэктар холдинга «Марка» Миколай Мартынаў, дырэктар тэлерадыёкампаніі «Віцебск» Алена Панцюхова, старшыня Полацкага райвыканкама Миколай Шаўчук, гендырэктар «Віцебск Аблгаза» Пётр Шэршань і рэктар Віцебскага медуніверсітэта Анатоль Шчасны. Цэнтр выбаркам падвядзе вынікі выбараў і зарэгіструе абраных сенатараў не пазней 30 верасня. Арганізацыйныя і матэрыяльна-тэхнічныя пытанні падрыхтоўкі і правядзення выбараў дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі на гэтым тыдні абмеркавалі ў Віцебску. Пасяджэнне штаба па аказанні садзейнічання выбарчым камісіям прайшло ў фармаце відэаканферэнцыі. Наглядная агітацыя напярэдадні выбараў, ахова ўчасткаў для галасавання і іх бяспека, алгарытм дзеяння пры надзвычайнай сітуацыі. Усе важнейшыя арганізацыйныя пытанні абмеркавалі яшчэ раз. Создан областной штаб и 5 рабочих групп по оказанию содействия местным исполнительным и распорядительным органам в решении организационных и материально-технических вопросов подготовки проведения выборов депутатов Палаты представителей. Аналогичное формирование создано в городах и районах нашей области. В июле текущего года организован семинар для председателей, заместителей председателей и секретарей Витебской областной, окружных избирательных комиссий по выборам депутатов Палаты представителей. Есть ряд замечаний по поводу содержания, по поводу подготовки объектов, там где будут проходить выборы. Это все решается. Я надеюсь, что до 31 августа мы эти вопросы все отработаем. Будут проведены дополнительные занятия, обучающие мероприятия будут дополнены средствами пожаротушения.
Зараз ідзе праверка і ўдакладненне спісаў выбаршчыкаў. 6 верасня стартуе датэрміновае галасаванне. Каля 70 чалавек аб'яднаў адкрыты дыялог «Моладзь і выбары. Формула адказнасці». Прайшоў ён у рамках удзелу грамадскага аб'яднання БРСМ у кампаніі па выбарах дэпутатаў у Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі. Акрамя актыву Саюза моладзі, дыскусійная пляцоўка сабрала кіраўнікоў грамадскіх арганізацый, дзеючых дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў, прадстаўнікоў улады і прадпрыемстваў горада. Асноўнай тэмай дыялогу стала выбарчая сістэма, яе функцыі, роля моладзі ў палітычным житті громадства. Наша организация и вообще молодежь очень активно принимает участие в выборной кампании. Ну, во-первых, конечно же, как избиратели. Это наш долг прийти 11 сентября на избирательные участки, отдать свой голос за того кандидата, которого выберет каждый молодой человек для себя сам. И, конечно же, наши люди, представители Белорусского республиканского союза молодежи, будут участвовать на избирательных участках и в качестве наблюдателя на всех участках Витебской области, и, конечно же, в качестве членов участковых комиссий. Мнение молодежи должно быть учитываться. Молодежи жить, в стране молодежи строить новую страну. Поэтому она должна быть активной и в общественной жизни. И вот в этой важнейшей электоральной кампании, которая у нас 11 сентября будет проходить по выборам в Палату Национального собрания Республики Беларусь. Падобны фармат дыялогу працуе на працягу 2 гадоў. Такія дэбаты зарэкамендавалі сябе станоўча і сталі эфектыўным інструментам развіцця грамадства, рэзюмавалі эксперты. Па-сямейнаму цёпла, шчыра і радасна сустрэлі ў Віцебску адзінага ў Беларусі чэмпіёна 31-х летніх алімпійскіх гульняў у Рыа-дэ-Жанэйра батутыста Владзіслава Ганчарова. Неафіцыйная цырымонія прайшла ў спартыўнай дзіцяча-юнацкай школе алімпійскага рэзерву нумар 1, якая на працягу дзесяцігоддзяў з'яўляецца галоўнай кузняй падрыхтоўкі атлетаў для нацыянальнай зборнай краіны. Пра пераможцаў галоўных стартаў чатырохгоддзя ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Падобнага трыумфа спартсмены і трэнеры віцебскай школы скачкоў на батуце яшчэ не перажывалі. А дакладней кажучы, да гэтай агульнай перамогі яны рушылі цэлых 5 алімпійскіх цыклаў. У скарбонцы віцебскіх скакуноў на батуце былі ўсе ўзнагароды чэмпіянатаў свету і Еўропы. Не хапала толькі аднаго медаля – алімпійскага. І зараз пераможцы алімпіяды сустракалі гучнымі апладысментамі. У руках юных выхаванцаў плакаты і альбомы для аўтографаў. Балелі і перажывалі за Владзіслава усёй краінай. Мы вместе сидели с родителями, со всей семьей за телевизором, кричали, болели за него. Не каждый может на Олимпийские игры поехать и завоевать первое место. Я в это время был дома и смотрел его. Я волновался, я не мог вообще сидеть на месте, то есть это была масса эмоций. Но я видел, как он спокоен, как он отработал предварительную программу. То есть я понимал, что если он сделает, то медаль будет. А так как он сделал все идеально на тот момент, и китайцы не смогли ничего им противопоставить, не скажу, что они дрогнули, но они заволновались. І Влад победил достойно. За апошнія некалькі дзён ажыятаж з боку журналістаў да алімпійскага чэмпіёна стаў звыклай справай. Владзіслаў трымаецца ўпэўнена і, што самае галоўнае, шчыра і проста адказвае на самыя разнастайныя пытанні. Напрыклад, каб заваяваць золата алімпіяды, ён паказаў не суперскладаную программу. Мы готовили одну программу, которую я показывал на чемпионате мира, обкатывали ее достаточно долго. Но также я в течение сезона готовил более сложную программу, но на сборе было решено, что лучше отдать предпочтение более легкой комбинации. Але лепш за ўсіх ведае, як цяжка і складана было дабіцца пастаўленай мэты галоўны трэнер зборнай і алімпійскага чэмпіёна Ольга Уласова. Спортсмен павінен быць готовы на 100% не только физично, а и психологично. Он никогда не верил, что он может с ними бороться. Он мне всегда на тренировках говорил: Ольга, вы что, с китайцами бороться? Это нереально. А я ему всегда потихонечку, на ушко, там еще что, все реально, говорю. Даже там, когда мы были на тренировках, я ему говорю: ну посмотри, Владик, ну он в технике проигрывает, колени согнуты, там это. Если ты это все натянешь, после того, как он это сделал, я ему сразу задала такой вопрос: ну что, можно было с ними бороться? Да, тренеры. Олимпиада ў Рэа стала першай і ў спартыўнай кар'еры Ганны Грачанок. Чэмпіёнка Еўропы і прызёрка планетарных форумаў рассказала, что з ёй здарылася ў фінальным выступлении. У меня был не самый удачный стартовый номер, последний.
Я отпрыгала, у меня совершенно не было времени, чтобы перевести дыхание перед финалом, не говоря уже о разминке. Во время финального упражнения, не знаю, я уже выходила просто на автомате. Так получилось, что ни контроля над собой не было, и неудачно сложилось все. Сотни аўтографаў, фотаздымкі на памяць, хвіліны славы для Вячеслава Ганчарова расцягнуліся на некалькі гадзін. Але сёння зранку ён ужо быў на рабочым месцы. Трэніровачны працэс ніхто не адмяняў, а значыць, будзем чакаць новых перамог айчынных батутыстаў. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. И сегодня олимпийский чемпион по прыжкам на батуте Владислав Гончаров в студии программы «7 дней». Здравствуйте. Здравствуйте. Владислав, вы уже ответили на десятки вопросов после своей громкой победы на Олимпиаде в Рио, но еще больше интервью вам предстоит. Каково это осознавать, что вы олимпийский чемпион, первый и единственный для Беларуси на этих играх в Рио? Ну, очень приятно осознавать, что я олимпийский чемпион, что я достигнул высшей награды в своем виде спорта и, в принципе, в спорте. Ну, эмоции уже поугасли, как-то спокойно к этому отношусь. Мы все за вас болели, все держали кулачки. Мы видели, как болела команда за вас на трибунах, как следили, наблюдали за вашим выступлением пристально китайские спортсмены. И вот ваши жесты сразу после выступления дали понять, что все получилось. Как удается вот отключиться от всего происходящего и настроиться на выступление? Ну, это результат многолетней работы, тренировок, поэтому это уже обыденность, как настраиваться на такого уровня соревнования. И есть какие-то приметы у вас перед выходом на батут? Я не знаю. Ну, я люблю, когда порядок в вещах, во всем поведении. Ну, в принципе, я люблю порядок очень в своей жизни. Поэтому вот нравится, когда чешки там лежат аккуратненько, кроссовки, рюкзак перед подходом, ну, складываю их. Какой-то талисман, может быть, есть? Нет, талисмана нету такого. А кто болел больше всего за вас вот в процессе вашего выступления в Рио? Кто первым позвонил после победы? Ну, я телефон не брал на соревновательную арену, это запрещено правилами у нас. Но после того, как приехал в деревню, первым очень много смс было, звонков пропущенных, поэтому, ну, первым маме ответил, ну и родным, друзьям всем отвечал по чуть-чуть. Эта победа на Олимпиаде в Рио – это совместная ваша работа, совместное достижение с тренером, с Ольгой Власовой. А кто был вашим первым тренером и как вообще начался ваш спортивный путь? Ну, также Ольга Власова была и первым тренером, и сейчас личным, и главным тренером, поэтому она ведет меня по жизни все время. Сколько лет уже ваше взаимодействие длится? 15-й год, наверное, уже длится. 6 лет я начал заниматься, вот сейчас мне 14 лет уже. Ну, хотелось бы сказать спасибо всем работникам, сотрудникам организаций, которые помогали нам спокойно готовиться к Олимпийским играм. Это и сотрудникам Белорусской ассоциации гимнастики, Республиканского центра олимпийской подготовки, НОКа, министерства. Всем огромное спасибо за то, что помогали нам в каких-то мелочах и, ну, просто спокойно готовиться к самим соревнованиям. Олимпийская медаль – мечта любого спортсмена. Вот сейчас, когда для вас эта цель уже достигнута, что дальше? Ну, есть же другие Олимпийские игры, следующие в Токио. Будем готовиться к ним, будем покорять Олимп дважды. То есть такие планы? Ну, почему нет? Бывают же и двухкратные, трехкратные, и 22-кратные олимпийские чемпионы. Есть к чему стремиться. Ну, есть к чему стремиться, да. Свой олимпийский выбор вы сделали в пользу своей спортивной детско-юношеской школы номер 1 города Витебска. Как вы считаете, вот что еще необходимо Витебской школе батута для того, чтобы готовить высококлассных спортсменов? Ну, сейчас меняются правила из цикла в цикл каждые 4 года, и сейчас добавляются все новые какие-то и батуты меняются, и оборудование, которое следит за прыжками. Все оно совершенствуется, поэтому, ну, все время надо докупать оборудование, которое требуется для подготовки. Кстати, а что вот с тем смартфоном, который вы выставили на аукцион после победы в играх? Ну, 24 числа в 5 вечера завершился аукцион. Как я знаю, его продали за 7 тысяч рублей. Ну, считаю, достаточно, чтобы сказать такое слово «спасибо» своей школе. Спасибо вам, Владислав. Спасибо, во-первых, за те эмоции, которые вы подарили нам, всем телезрителям, которые у своих экранов болели за вас в процессе вашего выступления. Спасибо за то, что прозвучал гимн Беларуси на Олимпиаде в Рио.
Удачи вам, удачных тренировок и дальнейших побед. Спасибо. На Олимпиаде, але ўжо інтэлектуальнай, паспяхова адзначыліся і яшчэ два нашыя землякі, выпускнік Віцебскай гімназіі нумар 8 Ілля Мядзяннікаў і навучэнец 11 класа гэтай жа школы Артур Петухоўскі прывезлі з расійскай Казані па бронзавым медалі па інфарматыцы. Хлопцы былі ў складзе беларускай зборнай, у якую ўваходзілі таксама будучыя айцішнікі з Гомеля і Мінска, а за перамогу змагаліся ўдзельнікі больш чым з 80 краін свету. За каждую задачу можно было получить от 0 до 100 баллов. Я соревновался с 82 странами участниками. От каждой страны было по 4 человека представлено на Олимпиаде. Я смог взять бронзовые медали, и это неплохо. 7 лет упорного труда. Значит, и, конечно, и главное еще это, во-первых, ребята, и вот Ильюшка, и Артур, это очень ответственные ребята. Они вот маленькие, сидели за партами, всегда у них ручки наготове, они готовы первые ответить все, что я у них спрашиваю, домашку всегда они делают. То есть их не надо там заставлять, там уговаривать, да, убеждать. И я не скажу, что они фанаты. Они просто вот выбрали свой путь и вот шли по нем целенаправленно по этому пути. Плюс характер у ребят. Это бойцы. Інтэлектуальны Олімп віцебскім гімназістам пакараецца не ўпершыню. У скарбонцы выхаванцаў Веранікі Лакціной дзесяткі медалёў, сярод якіх і самай вышэйшай пробы. Сёлета ў вобласці каля паўсотні школ будуць рэарганізаваны альбо зачынены. Аптымізацыя колькасці навучальных устаноў дазволіць накіраваць сэканомленыя сродкі на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы дзеючых школ, павысіць аплату працы настаўнікаў і забяспечыць якасны ўзровень адукацыі ў сельскай мясцовасці. За апошнія 10 гадоў колькасць дзяцей тут скарацілася ўдвая, і зараз гэтая лічба складае крыху больш за 20 000 чалавек. І закрыццё школ мера вымушаная. В этом году продолжат функционировать 20 школ с количеством детей менее 25. Менее 50 учащихся у нас будет 69 школ, поэтому эта работа, к сожалению, и в дальнейшем будет продолжаться. Вместе с тем и на содержание зданий, у нас не все здания и учебные заведения полностью соответствуют современным требованиям, поэтому, конечно, нужно где-то выбирать. И основная задача – повысить уровень знаний в сельских школах, крупные, которые станут у нас опорными школами, конечно, создать базу и материально-техническую, закупить достойное оборудование, создать условия в бытовом плане для учащихся шикарные, чтобы они соответствовали современным требованиям. Ну и, конечно, качество образования в этих школах должно быть соответствующим. У выніку рэарганізацыі школ вызваліліся каля 200 педагогаў, усе яны працаўладкаваныя. Будзе забяспечаны падвоз дзяцей. Увесь парк школьных аўтобусаў прайшоў тэхнічны агляд. У кастрычніку ён папоўніцца яшчэ дзесяткам новенькіх аўтобусаў. Істотную дапамогу да новага навучальнага года аказваюць раённыя бюджэты і шэфы. Больш за 300 000 рублёў ужо атрымалі шматдзетныя і няпоўныя сем'і на падрыхтоўку дзяцей да школы. Усяго пару дзён засталося на падрыхтоўку да новага навучальнага года. Ва ўсіх магазинах і гандлёвых цэнтрах вобласці школьны асартымент зараз карыстаецца павышаным попытам. Айчынныя вытворцы парадавалі новымі калекцыямі школьнай формы і абутку. Прайшлі і традыцыйныя школьныя кірмашы. Модныя тэндэнцыі ў прадчуванні 1 верасня прасачыла і наша здымачная група. На канвееры віцебскага абутковага прадпрыемства зараз дэмі-асартымент, школьную калекцыю. Тут адчылі яшчэ ў самым пачатку лета. Яна даўно на паліцах магазинаў і там не залежваецца. Пераважна натуральныя матэрыялы, мінімум дэкору і актуальныя мадэлі. Палітра колераў небагатая. Дзелавы стыль, як правіла, абмяжоўваецца чорным, сінім і бардо. Мадэльеры ведаюць, абутак светлых адценняў у школьнікаў рэдка карыстаецца попытам. У дзявочых туфлях модная фурнітура, замочкі і стразы. Ёсць для школьнага абутку і додатковые потребования. Для школьников высота каблука должна не превышать 1 сантиметра. Это главное требование. Ну и желательно, конечно, чтобы кожная подкладка была только из натуральной кожи. Маленькие дети очень хотят быть похожими на своих родителей. Эта тенденция уже многолетняя, и она не сбавляет обороты, поэтому маленькие дети – это копия наших мам и пап.
Поэтому и лодочки, и классические мужские туфли, все переходит в маленькие размерные модели. Выбор паміж прыгожым і камфортным сёння рабіць не трэба. У абутковым аддзеле гандлёвага цэнтра прымерка за прымеркай. Любоў Кондратьева з дачкой спецыяльна прыехалі за пакупкамі з Браслава. У абласным цэнтры асартымент школьных тавараў багацейшы. Усе зборы ў школу сям'я адклала на апошнія жнівеньскія дні. А фінансава да гэтага рыхтаваліся ўсё лета. Падлічылі, сабраць пяцікласніцу ў школу сёлета каштуе не менш за 300 рублёў. Кеды, значит, костюм спортивный, рюкзак школьный, ну вот такие вот вещи, которые будут носиться круглый год. У вас очень большой выбор, хороший. Вот зашли в магазин и все купили. Я буду смотреть, кто в чем пришел, какой фасон, интересно. Ну, поступаю в гимназию. Я была в школе, поступаю в гимназию, интересно. У аддзеле дзіцячага адзення сёння мадэлі больш як 30 беларускіх вытворцаў. Ёсць бренды з России і Кыргызстана. Касцюмы, штаны, кашулі і гальштукі для хлопчыкаў, сарафаны, блузкі, спадніцы і жакеты для дзяўчат. У трендзе ў школьных моднікаў натуральныя тканіны і арыгінальныя мадэлі. Одежда для школьников отличается современными направлениями моды. Так, в этом году многие производители для мальчиков стали пошивать брюки, зауженные к низу, что соответствует современным направлениям моды. Для девочек также используются разнообразные ткани, разные цветовые гаммы. Спрос возрастает в августе месяце, где-то к середине августа. Также к нам приезжают за покупками наши соседи из Российской Федерации и из близлежащих районов Витебской области. Ольга Шмаргун, Ян Пчельников, Новины, Витебск. Раённы цэнтр Лёзна на гэтым тыдні наведалі ўдзельнікі кангрэса равінаў, які праходзіў у Маскве. 500 іўдзейскіх святароў з 30 краін пабывалі на мемарыяле «Адаменская горка», дзе калектыўна памаліліся ў памяць аб загінуўшых яўрэях. У лютым 1942 года на гэтым месцы па разнастайных крыніцах загінулі ад 1 до 2 тысяч чалавек. Дарэчы, за ратаванне яўрэяў некалькі жыхароў Лёзна удостоены ганаровага звання «Праведнік народаў свету». Увидели уважение, отношение к еврейским традициям, к нашему народу. И мы очень рады снова увидеть, как реально белорусский народ относится к еврейскому народу, к нашей истории. Мы очень благодарны президенту, руководству страны за такой прием, за такое теплое отношение. Обсудили заодно и некоторые вопросы дальнейшего сотрудничества в этом плане, может быть, увековечения памяти, на Витебщине, там синагога, Шагал и так далее. Здесь фолиозно обсудили вопрос о возможной установке памятника. То есть это был не просто такой дежурный визит, но одновременно и обсуждение совершенно конкретных вопросов. И я уверен, что Бен Лазар, сделав заявление, что они активно включатся в решение этих вопросов, что это будет решено. Акрамя Лёзна, делегация раввинов наведала вёску Ляды ў Дубровинскім раёне. У Витебску турфірма пазбавіла летняга адпачынку каля 30 чалавек. Прычыны такога інцыдэнту зараз высвятляе ўпраўленне следчага камітэта горада. Тым часам пацярпелыя яшчэ і сёння нясуць заявы ў міліцыю. Ні з дырэктарам фірмы, ні з супрацоўнікамі няўдачлівыя турысты звязацца не могуць. Па нумарах тэлефонаў ніхто не адказвае. Віктор Праліч пра тых, каго хвалюе не мора. Віцяблянка Інна Кузьмініч час ад часу прыходзіць па знаёмым адрасе турфірмы, але не для таго, каб выбраць маршрут адпачынку. З невялікай аб'явы даведваецца апошнюю інфармацыю аб лёсе агенцтва. На днях Інна з сям'ёй і сябрамі павінна была вылятаць у Туніс, аднак, мяркуючы па зачыненых дзвярах офіса, адпачынку не будзе. Не ожидали мы такого поворота событий, конечно. Обидно то, что потрачено очень много времени, и ожидания наши просто напрасны. Няўдачлівыя турысты змянілі статус на пацярпелых некалькі дзён таму, калі пачалі пісаць заявы ў міліцыю. Урон, нанесены пацярпелым, набліжаецца да 80 тысяч беларускіх рублёў. Адметна, што сама фірма да апошняга часу была ў вандроўніку на добрым рахунку. Свае паслугі яна прапануе ў інтэрнэце і зараз. А між тым у адносінах заснавальніцы Бефаны узбуджана крымінальная справа па артыкуле махлярства, але зараз жанчына знаходзіцца ў бальніцы. В настоящий момент сотрудниками Следственного комитета произведен осмотр места происшествия, изъята служебная документация, а также производятся допросы потерпевших, а также устанавливаются лица,
которые пострадали от преступной деятельности директора туристической фирмы. Падобныя гісторыі ў краіне ўжо адбываліся, і вось першы выпадак у Віцебску. Міністэрства спорту і турызму зараз разглядае магчымасць стварэння спецыяльнага фонду, з якога прабіліся кампенсацыйныя выплаты пацярпелым турыстам. Але гэты праект толькі на стадыі стварэння. Дзейнасць турыстычных фірмаў у Беларусі не сертыфіцыруецца, але сістэма добраахвотнага ліцэнзіравання існуе. Со 130 турыстка-экскурсійных кампаній в области такими пасведчаннямі валодаюць толькі некалькі. Бифана ліцэнзіі не мела. Цікава, што ў Віцебску існуе яшчэ адна турфірма з сугучнай назвай «Бифана Тур», якая размяшчаецца на Леніна. Аднак гэта кампанія ніякога дачынення да Бифаны не мае. Компания Бифана Тур не имеет отношения к компании Бифана. Раньше мы были партнерами, а потом мы разошлись, и каждый открыл свою фирму. Наша компания всегда качественно оказывает услуги своим туристам. Наши туристы всегда вылетают отдыхать, всегда возвращаются с хорошим настроением и с хорошим впечатлением об отдыхе. У ближайший час Бифана Тур заменит свою назву на Фанабитур. Добросумленные компании дорожать своими именами. Ці то по іронії лёсу, ці то по збегу абставінаў назва турфірмы «Бифана» перакладаецца як «жанчына-прывід». Нягледзячы на такое імя, агентство пратрымалася у туріндустрыі больш за 10 гадоў. Яго далейшы лёс вырашыцца пасля дбайных праверак следчых. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. Зусім не абавязкова ехаць за мяжу, каб добра адпачыць. І ў нашай вобласці ёсць падзеі, стаць удзельнікамі якіх імкнуцца шматлікія турысты. Невялікая вёска Алашкі Шаркаўшынскага раёна зноў стала яблычнай сталіцай рэгіёну. Там прайшоў традыцыйны фестываль, бадай самай любімай на Беларусі садавіны. Свята сабрала вялікую колькасць гасцей з розных куткоў краіны і замежжа. Паглядзець было на што. Выставы, флэшмобы, інтэрактыўныя гульні і кулінарныя паядынкі. Дарэчы, усе стравы гатавалі выключна па мясцовых рэцэптах і абавязкова з дабаўленнем яблыкаў. Падрабязнасці ў нашых корэспандэнтаў. Вот, например, подойдут и такие яблочки, и вот такие вот поменьше. А варенье наше сегодня будет необычное. Цукар, чарніцы, вішні і галоўны інгрэдыент яблыкі. На імправізаванай кухні гаспадыні з розных куткоў паўночнага рэгіёну гатуюць варэнне па фірменным рэцэпце. Абяцаюць, салодкага пачастунку хопіць на ўсіх гасцей яблычнага фестывалю. Это вельмі і цікава, і к таму ж яшчэ пазнавальна. Бо мы гатуем сваё, потым глядзім, хто гатуе другое, набіраемся вопыту. Мы таксама маленькія вучылі ад сваіх татаў і мамаў, і бабуль. Таксама яны нашы носьбіты. Одна из задач – популяризация туристического потенциала района, событийный туризм. Вот на что мы хотим акцент сделать в развитии туристического потенциала района. Наши крыницы всем людям, ой, да мы жадаем счастья вам, да вашим семьям и сябрам. Яблычны фэст – бренд Шаркаўшынскага района. Менавіта тут нарадзіўся і вырас знакаміты беларускі садавод-селекцыянер Іван Сікора. Матэрыялы яго навуковай дзейнасці захоўвае экспазіцыя музея ў вёсцы Алашкі. Побач сад на вялікай тэрыторыі больш за 5000 пладовых дрэў. У нас в саду растут разные сорта яблонь, и зимние, и летние. Также растут такие сорта, как антей, белорусская малиновая. У нас также заложен 2 плодопитомника, в которых мы выращиваем более 2000 саженцев этих разных сортов. З'явілася на свяце свая алея, кулінарная, яблычныя пірагі, кампоты і запяканкі, меню на любы густ, па-за канкурэнцыі бліны на калодзе. Традыцыйная страва Шаркаўшынскага рэгіёна. Удзельнікі свята дэманструюць сваё майстэрства не толькі пры гатаванні страў. На фестывальнай пляцоўцы канкурсанты раённага этапа спаборніцтваў «Уладар вёскі». Запрэгчы каня, перабраць бульбу, скасіць траву. Справіцца з гэтымі заданнямі ім пад сілу нават закрытымі вачыма. Готовились вместе. Хозяйка пекла пироги, яблоки выпекала, огурчики мариновала. Дружная семья, просто любим все друг друга, детей любим. Вот. Сын помогал. Сын, можно сказать, у нас полностью визитную карточку представлял сам вот всю семью. Вообще все интересно. И все по-своему было сложно, конечно. Дома у нас тоже есть хозяйство. Есть у нас корова, свинка и 6 поросят. Фестываль у Алашках збірае турыстаў з розных куткоў Беларусі. Прыязджаюць на радзіму Івана Сікоры і замежныя госці. Кажуць, смак беларускіх яблыкаў доўга не могуць забыць. А сёлета ураджай як ніколі багаты. Ой, як смачно.
Виктор Праліч, Марина Романовская, Леонид Табола. Новины, Шаркушчынский район. Як ніколі багаты ўраджай абяцаюць спецыялісты і грыбнікам, аднак гэты прадукт менш небяспечны, чым яблыкі. У Беларусі зафіксаваны 2 выпадкі смяротнага атручвання грыбамі, абодва ў Брэсцкай вобласці. У Віцебскай вобласці, на шчасце, за дапамогай да медыкаў у гэтым грыбным сезоне ніхто не звяртаўся. Але ціхае паляванне яшчэ не скончана. Парады медыкаў і заўзятых грыбнікоў выслухаў Віктор Праліч. У лесе зараз можна знайсці грибы на любы густ і колер, лісічкі, апяты, баравікі, а разам з імі і паганкі, мухаморы, так званыя ілжэгрыбы, калі падобнасць з прыдатнымі да ежы амаль 100%. І гэтая амаль у большасці выпадку становіцца прычынай сур'ёзнага атручвання. Есть же грибы условно съедобные, которые население безусловно использует в пищу. Но здесь уже включаются немножко другие механизмы, потому что большое значение имеет правильность термической обработки грибов. Она может длиться от 15 до 20 минут. В среднем это 15 минут. Варка, после которой вода должна быть слита, а гриб должен быть промыт. И после этого начинается работа с грибами. Либо варка, либо жарка, но обязательно не менее, достаточная термическая обработка, не менее 40 минут. Віцяблянка Наталья Карыш, грибница со стажем, собрала не только сотни килограммов грибов, але ў першую чаргу навучылася докладно разбираться у разновидностях лясных трофеев. Тут, констатуя Наталья, помылиться можно только один раз. Не надо экспериментировать, которые, если ты не знаешь, не уверен, лучше эти грибы не брать, чтобы не отравиться при готовке. Ну, наверное, это очень трудно перепутать. Вот подосиновики мы с вами видели, брали. Толстая ножка, мы срезаем, гриб не синеет. Вот, это гриб хороший. Боровички, сыроежки. Старые грибы, конечно, брать не надо, потому что они накапливают и радиоактивные элементы накапливают, поэтому от старых грибов надо отказаться. Першыя сімптомы ў выпадку атручвання з'яўляюцца знянацку ад 3 до 12 гадзін пасля ўжывання неядомага грыба. Спачатку рэзкі боль у жываце і млоснасць, нават пры гэтых сімптомах медыкі раяць неадкладна звяртацца за дапамогай спецыялістаў. Население все-таки у нас, очевидно, само понимает, что грибы – это пища, пусть это и эксклюзив, пусть это и кладезь белковых компонентов. Вместе с тем, грибы – это пища тяжелая, и не всякий может употреблять в пищу грибы. Так, грибы не рекомендуется вообще давать детям до 3 лет, нежелательно детям употреблять в пищу до 6 лет, нежелательно значительное употребление грибов лицам после 60 лет. И людям с заболеваниями желудочно-кишечного тракта также не рекомендуется в пищу употреблять грибы. Вучоныя Нацыянальнай акадэміі навук прагназуюць, што сёлета лясы Віцебшчыны падораць як ніколі багаты ўраджай грыбоў, а каб ціхае паляванне прынесла толькі задавальненне і смачны абед, трэба памятаць парады і быць асцярожнымі. Віктор Праліч, Олег Чарняк і Дмітрый Котаў. Навіны, Віцебск. Трэці спартыўна-турыстычны злёт работнікаў органаў дзяржаўнага кіравання Віцебскай вобласці сабраў 27 каманд, а гэта больш за 450 удзельнікаў. Пакінуўшы цесныя кабінеты і атрымаўшы аператыўны прастор, чыноўнікі прадэманстравалі, што на многае здатныя і на спартыўных арэнах. Хто самы моцны, хуткі і спрытны, яны высвятлялі як у традыцыйных відах праграмы, так і ў новых конкурсных дысцыплінах. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. На гэты раз месцам правядзення спартакіяды стала Новаполацкае вучылішча алімпійскага рэзерву. Кампактная тэрыторыя, адкрытыя пляцоўкі, сучасны спорт-інвентар. Адным словам, ідэальнае месца для спаборніцтваў. Удзельнікаў спартакіяды віталі выхаванцы мясцовых спартыўных школ і мастацкіх калектываў Новаполацка. Каманды прайшлі кароткі інструктаж і дружна рушылі на арэну будучых спартыўных баталій. Спортивно-туристский слет, конечно, принес свою специфику. Если у нас в Лужно, когда проходила спартакиада, были чисто спортивные виды, которые, ну, будем говорить так, зальные, то на сегодняшний момент включены 3 туристских конкурса, плюс такие соревнования, как дуатлон, которые, в принципе, тоже практически всегда на всех турслетах культивируются. І вось на шматлікіх пляцоўках закружылася сапраўдная спартыўная віхора. Сон спаборніцтвам задалі каманды стралкоў. У руках старшыні райвыканкамаў зброя не выглядала як іншароднае цела.
Готовились, старались, пристреливались, поправку на ветер делали. Ощущения, это надо, конечно, и обработка спуска, и прицеливание, и свет, а нервы самое главное, что мешают и переживают, хочется ж выиграть. Праходзім калідор, і выбухі стрэлаў змяняюцца абсалютнай цішынёй у памяшканні. Шашачны турнір карыстаецца асаблівай папулярнасцю, і барацьба за заліковыя ачкі не менш упартая, чым у гульнявых відах спорту. Тренировки проходили у нас очень так серьезно, соревновались. На базе райисполкома была сформирована у нас команда. Бегали, прыгали, играли в шашки, очень интересно. Першы паверх быў аддадзены ў распараджэнне майстроў малой ракеткі. У параўнанні з першай спартакіядай тут няўзброеным вокам бачна, як вырас узровень ігракоў. На гэта паўплывалі рэгулярныя трэніроўкі на месцах. Залов много в городке, потому что дожинки были, есть ФОК у нас, физкультурно-оздоровительный комплекс. Вот, там можно было и в волейбол играть, и тяжелую атлетику можно, и в теннис играть. То есть готовились. А самая гарачая барацьба разгарнулася на волейбольным турніры. Ігракі змагаліся за кожны мяч і шчыра радаваліся кожнаму здабытаму ачку. Чаще проводим время в спортивном зале. Конечно, очень приятно, что мы одержали победу над Октябрьским районом сейчас. Одна из сильнейших команд. Поэтому думаем, что мы победим и в остальных конкурсах. Тем более у нас по жеребьевке первый номер. Даспадобы удзельнікам прыйшліся і новыя віды спорту, дуатлон і бадмінтон. Яны патрабавалі дадатковай падрыхтоўкі і, што важна, поўнай самааддачы, інакш станоўчага выніку не добиться. Бадминтон играл последний раз, наверное, лет 15 назад, поэтому круто, интересно, захватывающе. Но техники, конечно, нет уже. Очень сильно болят мышцы, другие мышцы очень. Потому что привычка бегать больше в основном, чем ехать, поэтому немножко сложновато. Яшчэ адзін новы від праграмы – жым штангі лежачы. Без спецпадрыхтоўкі тут рабіць няма чаго. Старшыня балаўканкама Мікалай Шарснёў у чарговы раз паказаў, як можна трымаць сябе ў ідэальнай спартыўнай форме, працуючы амаль 24 гадзіны ў суткі. Іншымі словамі, калі ёсць жаданне, час для заняткаў спортам абавязкова знойдзецца. Яму пакарылася вага ў 10 пудоў. Вынік 160 кілаграмаў стаў абсалютным рэкордам спартакіяды. Искренне от всего сердца хочу, чтобы наши жители были здоровыми. И одно дело просто говорить, агитировать, второе дело доказать на собственном опыте. Почему сегодня уже третья спартакиада? Вы видите, какой уровень, совершенно другой. Председатели исполкома занимаются, команда на профессиональном высоком уровне. Вот это основное. Ну и, конечно, покуда я еще могу форму поддерживать, поэтому я и хочу тоже личным примером доказывать, что мои слова не расходятся с делом. Па выніках двух дзён спаборніцтваў першае месца заваявала каманда віцебскага аблвыканкама. Бешанковіцкі раён фінішаваў на другім месцы, а Лёзнінскі на трэцім. Але гэта не самы галоўны вынік спартакіяды. У выйгрышы апынуліся ўсе удзельнікі. Яны далучыліся да рэгулярных заняткаў спортаў і далі добры прыклад сваім падначаленым. Сергей Мсурагін, Олег Чарняк, навіны Новополоцк. Зрабіць заняткі фізкультурай і спортам даступнымі ў кожным двары на тэрыторыі Віцебскай вобласці. Гэтую ідэю агучыў старшыня абласнога выканаўчага камітэта Мікалай Шарснёў падчас спартыўна-турыстычнага злёту работнікаў органаў дзяржаўнага кіравання ў Новополоцку. Праект узвядзення спартыўных пляцовак у жылых мікрараёнах пройдзе апрабацыю ў абласным цэнтры. Мы наметили программу, кроме того, что мы вводим как бы специальные профессиональные объекты, мы договорились, что в каждом жилой площадке, там, где сегодня размещаются машины и так далее и тому подобное, превратить эти площадки именно в спортивные. То есть есть жилой дом, есть площадка, там должно быть стоять оборудование спортивное. Дети заниматься, желающие приходить утром, вечером, зарядку. То есть мы уже определились первичность внедрения нашего оборудования на такие площадки. Город Витебск будет первым. Вот если нам это удастся, это тоже живой пример того, чтобы, начиная с детей, со школьного возраста, прививать уже здоровый образ жизни и с этих деток выбирать потом лучших и аккумулировать их уже на то, чтобы действительно были спортсмены мирового класса. Не забываюцца ўлады і пра развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы для прафесіянальных спартсменаў. Хутка ў Віцебску з'явіцца спецыялізаваная база для заняткаў цяжкай атлетыкай. Зараз у памяшканні завяршаюцца пусканаладачныя работы.
Наш спартыўны корэспандэнт Сергей Мисурагин абавязкова раскажа пра адкрыццё спецыялізаванай базы для цяжкаатлетаў. І пра абнаўленне спартыўных пляцовак у мікрараёнах абласнога цэнтра таксама. А зараз чым парадуе балельшчыкаў спартыўная афіша наступнага тыдня. У нацыянальным футбольным розыгрышы наступае двухтыднёвая паўза, а таму на першы план выходзяць іншыя віды спорту. З іх і пачну. З 28 па 30 жніўня ў Раўбічах пройдзе адкрыты чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па бегу на лыжароллерах і кросе. Спартсмены Віцебскай вобласці з'яўляюцца заканадаўцамі моды ў гэтым відзе спорту. На паспяховае выступленне атлетаў трэнерскі штаб разлічвае і на гэты раз. А напрыканцы тыдня ў Мінску стартуе чэмпіянат краіны па веласіпедным спорце. Зорак з неба ў гэтых дысцыплінах нашы землякі не хапаюць, а таму стаўку трэба рабіць на выступленне ў асобных відах праграмы. А зараз вернемся да ўнутраных стартаў. У Новаполацку ў гэтай тэрміне адкрыты турнір па міні-футболе сярод прадстаўнікоў Новаполацкай гарадской арганізацыі «Белая Русь». А ў віцебскім шахмата-шашачным клубе на выхадныя плануецца правесці адразу два старты. Гэта бліц-турнір па хуткай гульні ў шашкі 64 і тэмпа-турнір па хуткаснай гульні ў шахматы. Пачатак у 15 гадзін. Ты расказаў пра традыцыйныя віды спорту, але я ведаю, што ты сам ледзьве не стаў удзельнікам экзатычнага футбольнага турніру. Так, Вольга, беларускія балоты лічацца лёгкімі Еўропы, а ў Віцебскай вобласці яны ператварыліся ў незвычайныя футбольныя пляцоўкі. У 80 кіламетрах ад Віцебска ў Шумілінскім раёне прайшоў першы міжнародны турнір па тарфяным футболе. Спаборніцтвы сабралі 2 фінскія і 3 беларускія каманды. Калі коротка, тарфяны футбол – гэта пляцоўка 20×30 з натуральнага мокрага тарфянога прадукта. Склад каманды 6 чалавек, дзе разам гуляюць мужчыны і жанчыны. Яны могуць выступаць як у вопратцы, так і распранутымі. Гульня складае 2 таймы па 7 хвілін, а пераможцай становіцца той, хто заб'е больш галоў. Да экзатычнага для нашай краіны віда спорта беларусы далучыліся 2 гады таму. Прадстаўнікі фінскіх энергетычных кампаній запрасілі работнікаў белпалівагаза на турнір па тарфяным футболе. Там нашы землякі занялі 4-е месца, а праз год ужо сталі чэмпіёнамі. Цяпер спаборніцтвы прымаюць беларусы. 2 подготовлено поля, подготовлены ворота, подготовлены грибки для отдыха, созданы условия для судейской команды. После игры игроки могут принять горячий душ. А тым часам на тарфяных футбольных полях ішла упартая барацьба. Пастаянныя сутычкі, падзенні, траўмы, яскравыя камбінацыі і забітыя мячы. На самой справе гуляць у балотны футбол вельмі складана. Без адпаведнай падрыхтоўкі сил можа не хапіць і на одну сустрэчу. Торфяной футбол замечательно. Отличается от большого футбола или мини-футбола и пляжного. Намного интереснее, совершенно все по-другому. Мяч ведет себя не так, как ты предполагаешь. Торф вязкий, технику здесь особо не покажешь. Мастерство тоже здесь нужна сила, выносливость. Основная задача не выиграть турнир, а выиграть хотя бы одну игру. Цель – это хорошо поиграть, получить удовольствие, сыграть хорошую игру. Як высветлілася, тарфяны футбол – гэта не толькі спаборніцтва, а магчымасць правесці з фінскімі калегамі дзелавыя перамовы і заключыць узаемавыгадныя контракты. Не только соревнуемся, но и проводим конструктивные переговоры по поставкам нашего торфяного топлива. И мы намерены в течение этих 2 дней соревнований подписать даже контракт. У выніку двухдзённай барацьбы першым пераможцам турніра па тарфяным футболе ў Беларусі стала каманда «Віцебск Аблгаза». Прадстаўнікі паліўнай галіны сталі другімі, а трэцімі фінішавалі айчынныя энергетыкі. Сергей Мисурагин, навіны, Шумілінскі раён. І сапраўды, Сергей, відовішча ўражвае. Такіх жа яскравых і незабыўных падзей жадаем вам на наступным тыдні. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю. Усяго добрага. Да пабачэння.